Вітаю вас, шановні сябри, у черговій серії Construction Simulator. Як і заўсёды, мы сёння пачынаем новую задачу. А пакуль паглядзіце інтра. Паехалі. Я спадзяюся, вы памятаеце, што ў мінулы раз мы зрабілі шумапаглынальныя панелі, абаранілі нашых жильцоў гэтага гораду ад шуму. Пры гэтым мы таксама ім працягнулі як яго светлаправодны інтэрнэт. На бягучы момант, гэта калі што ў нас была першая задача, на бягучы момант нам даступная другая задача. І я спяшаюся... Акцепт, но... Я спяшаюся туды, акурат, каб паспець усё зрабіць. Ехаць нам даволі недалёка, таму пад добрую музыку, як кажуць, мы паехалі туды, куды нам трэба. Наше месца працы, мы на месцы. Зноўку дзеўчына, зноўка мэр гораду. As soon as you get rid of one traffic problem, another one pops up. During rush hour, it is almost impossible for commuters and students to get from the suburbs to work or school. We do have a central station that connects the suburbs to the city center, but it's not very appealing, and I can understand why no one would want to spend time there. For quite a while now, people have been demanding a renovation of the train station area to make the waiting periods more pleasant for commuters. The construction plans include a modern lounge. The city can't afford anything more at the moment, but it is certainly a good investment. Чакайце, нешта... Так, гэта трэба будзе... Я зразумеў. Гэта будзе... Трэба нам зараз бульдозерам усё сцягнуць. Так. Але адзінае, я не зразумеў, што тут мы будзем пашыраць дарогу, ці што? Так. Чакайце, я зараз хачу на гэта паглядзець. Так. Train station... ну ўсё, мы будзем пашыраць... чыгуначны вакзал. Во. Так, як заўсёды бяром наш дозер. Дзе наш дозер? Вось ён. Так, вось ён наш дозер. Мы адразу пераносімся на месца працы. Сюды.
Це добре. Слухайте, не так уже легко гэта рабіць. На бульдозері працаваць, калі ў цябе няма геймпаду. Свае нюансы маюцца ва ўсім. Так, зараз трэба Compact Soil. Гэта зноўку трэба трамбаваць, правда ж? Так. Нічога не змянілася, але ладно. Ляцім, няхай ляцім, тут застаецца як ёсць, мы ляцім за кампактарам. Сюды, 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 дзе наш кампактар, вось ён. Так, на ім адразу тэлепартуемся на месца працы. Вось сюды. Добра, так, па-першае, трэба неяк прыбраць. Бо ён тут, я маю на ўвазе прыбраць вось гэты. Вось гэтую машину. І яна тут трошки перашкаджае. О. Вось. Прыгнуць сюды. Пачаць заняцца сваёй працай. Як заўсёды, паехалі. Ось і на соточка. Добре. Так, а давайте ми його ось туди запхнемо. Каб ён нам не перешкоджав тут. Ось сюди. Я там бачу, треба зараз до холєри вже вести усього. Добре. Припаркувалися. І так, нам треба зараз привезти, ой, до холєри усілякого бетону, кабеляў, палетаў і гэтак далей. Што нам для гэтага спатрэбіцца? Канешне же, наш зялёны прычэп, які знаходзіцца вось тут. Не тут. Ён знаходзіцца вось тут. Вось ён. Так, мы, канешне ж, не поедем, мы перанясемся адразу у краму. У краму, слухайте, тут зусім недалёка, карацей. Усё вось гэтае купляем. Ой, залішне ўзяў. Усё, сфармавалі нашу замову. І паехалі. Паколькі тут недалёка. Так, сет-маркер. Ось так. Наперед.
що у нас видатно атрымалася, не гледзячы на тое, што я першую партыю вось гэтых матэрыялаў я сабе на склад паставіў. Добра, у нас каля што маецца гэты кран. Мы адразу, канешне ж, яго зараз усталюем. Эй. Так, чакайце. А я ж купляў ці не? Апошні раз. Хаця, можа, я яго прадаў? 175, 256, 8. Ці купліць, ці арендаваць? Ці купіць, ці арендаваць? Слухайце, а па-іншаму? На што? На што мне зараз тут ставіць гэты стацыянарны кран, калі ў нас маецца свой на колах? Памятаеце? Памятаеце, я спадзяюся, што памятаеце, ну чаму не? А з іншага боку, слухайце, ён жа тут патрабуецца, ўсё ж такі пляцоўка маецца, пашырэнне, ўсё астатняе, не. Давайте ўсё ж такі вялікі стацыянарны. І мы яго набудзем. Вось ён, правда? Yes. Setup. Готово. Приступаем к разгрузке. Так, файненько атрымалася. Што мы тут маем далей? Тыпу яно сабрала ўжо канструкцыю, нам гэта трэба ўсталяваць, карацей з кранамі злазім, працягваем нашу працу.
я лічу, што ў нас не тое, што файна, а выдатна атрымалася. Так. Зараз нам трэба распакаваць матэрыялы. Добра, выходзім з крану. Бяжым да гэтых пачак. Пакункаў ці пачак. Халерафеда, як правільна назваць. Вось так, сюды. Construction. Гэта ж, ну зразумела. Ну, зараз будзем бетонам займацца. Моя любімая справа. Памятаеце, калі у мяне бомбанула жорстка. Так, ну, трэба, па-першае, будзе ўзяць наш бетонадастаўшчык, вось гэты вось бетонавоз. Так, перамясціць яго адразу сюды, на пляцоўку. Так, ну а далей, так, што далей? Зараз будзем ўсё гэта запаўняць. Дзякуй Богу, тут паўсюль ёсць месца. Таму мы пачнем вось адсюль, з гэтага боку. Ну, як заўсёды, па добрую музыку. Што ж тут рабіць, што тут казаць? Паехалі. Выдатно, у нас атрымалася ўсё. Супер. Просто супер атрымалася. Так, склаліся. О! Адразу аб'ехаць. Так, ну дзе мы паставім? Мне падаецца ўсё ж такі, калі мы гэта пашыраем наш чыгуначны вакзал, то нам спатрэбіцца яшчэ бетон, правда ж? Немажліва, каб нейкую будыніну пабудаваць і толькі раз заліць бетон. Таму мы наш бетонавоз мы тут і заставім. А наступная задача у нас гэта даставіць сюды гравій. Дарэчы, памятаеце, тут бы меўся такі даволі добры перавозчык гравію. Вялікі такі. Вось гэты, напрыклад, як вам? Ён перавозіць сыпучыя. Так, а што мы яшчэ маем? О, дамптрак. Ой, як мне падабаецца, слухайце. Ну, гэта зусім нешта пачварнае. Велічэзнае. Ну, хіба што вось... Мяне вока зараз лягло вось на яго. Калі што, прабачце, калі вам падабаецца нешта іншае, але мне вось гэты жоўценькі, ну, самая тоненькая гусеніца. Типу, да? Caterpillar. Ну, карацей. Ці вось гэты
BLB45E. Ці вось гэты. Ці чакайце. Вось гэты. Не, мне гэты больш падабаецца. Купляем. Нават не сумнеюся. Просто купляю ўсё. Так. Перамяшчаемся адразу у яго. Вось ён. Так, паколькі мы знаходзімся не ў той мясціне, дзе трэба, таму мы зараз пачынаем пад музыку, ўсё гэта тупа вазіць з заводу. Завод у нас вось тут. Будзем перамяшчацца тэлепортамі. І там ужо размяркоўваць гэты гравій як належыць. Паехалі. Слухайте, мне... Не, я тут усё выгружу, каб гэта не возіць туды-сюды. Супер, выдатна. Як кажуць, экстра. Ну, мне падавалася, ведаеце што? Што на манію неяк больш акуратна гэта рабілася, бо тут такія робяцца вурбы, ну, незвычайна. Карацей, трэба сцець, па-першае. О, ну, тыпу засыпаўся, добра. Я спадзяюся, што гэта больш не патрэбна, але слухайце, ну машына, ну ёлы-палы, вы толькі паглядзіце, якая яна. Ну прыемна ж паглядзець. Як то казала моя бабуля, узяў руку, ды маеш веш. Вот так яна казала. Вось тое самае з гэтым тракам. Карацей, наступнае, трэба распакаваць нейкія матэрыялы канструкцыйныя. Давайте зараз падбяжым, усё гэтае зробім. Так. Ага. Все, чекай. Ось так. Кабель трэба расплесці. А, не кабель, гэта металлоканструкцыя былі. Што? Яно само залілася нават? Цікава. Так, ну, зразумела. Зараз мы будзем вось гэтыя вось усталёўваць панелі, і потым ужо заліваць бетонам. Таму палезлі адразу ў кран. І пачынаем.
добре, добре, все скончилося. А, ось воно що. Оказується, там це було автоматично. Розумієте? Ось для чого нам треба було розпаковувати той і другий пакунок. Так. Зараз прибираємо. О, панелі, панелі. Мои любимые панели. Насамрэч не. Зараз мы это все поставим на место, чтобы все было аккуратно, чтобы ничего не перешкоджало. И пойдем у наш кран устраивать подлогу, будущую подлогу. Ну, это менеджер приехал тут на своем раме. Бесить, разумеете? Так, сядаємо. Ну, як завсёды, ви ж розумієте. Добра музика, добра праця. Усё ідзе вельмі добра. Так, ну ось він наш апошній елемент. Готово. У таким випадку, ага, треба зараз, як і у попередні рази, заповнити гэта бетоном. Тільки на этот раз його подлогом. Чекайте, не тоем. Ось тоем. Бежим, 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 бежим. Сядаем у наш бетоновоз. Подъезжаем туды на ту самую... Хотя не на ту самую позицию. Не, лепи на ту самую позицию. Я думал, что лепи отсюда будет подъехать, а лишь нет. На самом рэч нет. Запутим коньяк. Лепи за все вот отсюда. Гэта и робить. Так, ну там недалеко, правда, что я дотягнуся, лепі подъехать ближе. Так буде надійні, розумієте? Так, добре, починаємо. Супер, супер, супер. Так, сюди складаємося. Отсюль змиваємося. Бо я так розумію, знову построїмо будівничий матеріал підвезуть. А, так і ось. Что-то мне подается. Лепи отсюда далеко не уезжать. Правда ж, не? Стать не стать. Не як так стать. Зараз треба
Проста сесці ў кран, далей ўжо будзе бачна, што да чаго. Так, зараз добра, і глядзіце, у нас наступнае зноўку трэба заліць бетоном. Пляцоўку вось гэтую, якую мы толькі што пабудавалі. Споды чамусьці нельга чапаць. Цікава, я праз іх ці паўз іх праеду. Давайте паспрабуем спачатку гэта зрабіць. Ці ўвогуле мне няма чаго тут ехаць, таму што гэтае перакрыццё яно з таго боку. Паехалі на той бок. Так, выдатна. Я насамрэч трохі хваляваўся за тое, што нельга выязджаць вось на гэтыя торы чыгуначныя. А што гэта такое? Excavate fund. О, сюды трэба экскаватар цягнуць, вы паглядзіце зараз. Так, вось гэта цікава. Па-першае, трэба нізу тут паставіць будзе, каб не перашкаджаў экскаватару, праўда ж? Слухайце, да халеры працы тут. Так, зараз перайсці сюды, ўзяць экскаватар. Пералятаем сюды. Так, і. Трэба ехаць.
Дзякуй Богу на гэтым усё. Так, адразу ставім цябе на месца. Хіба што нам не патрэбны ён будзе, але на ўсялякі выпадак, як заўсёды, пастаіць тут збоку, ніхто яго чапаць не будзе, ён нікога таксама не будзе нікога чапаць. Ды тым больш перашкаджаць. Вось, зараз мы тут на ўзбочыне яго паставім. Супер. Так, што далей? Трэба давесці, але мы ўсё адразу прывезлі. Так, мы гэта ўжо прадугледзелі, таму адразу мы бяжым да нашага крану. Усё гэта распаковваем. Оу, добра, як нарэшце. Нарэшце атрымалася, чакайце, там мне што? Там мяне перашкаджае бетонавоз? Ну так, вось жа ён стаіць. Ён акурат тут і стаіць. Я ж яго на землю паставіў. Так, ага. Кран не трэба збіраць, трэба толькі прыбраць наш бетонавоз. То мы зараз будзем зноўку на кране працаваць, усё гэта развозіць, вывозіць, усталёўваць і гэтак далей. Таму сюды давай. І вось тут пакуль пастой. Добра? Добра, зноўку бяжым у кран. Так, таму што вось гэтыя бэлькі трэба усталяваць усё карацей. Дарэчы, заўважылі, што сходы прапалі? Яны тут ляжалі. Я заўважыў. Карацей, панесліся. Ой, добра. Так. Зараз нам трэба запоўніць бетонам вось тую пляцоўку, так?
Дзяка Богу, у нас тут на месцы ўсё. І гэты край, ён акурат такі вельмі зручны для таго, каб яго з нашага боку, з гэтага, з нашым абсталяваннем заліваць. Таму, спадзяюся, ўсё пройдзе добра. Ебой. Гэта было цяжкавата. Вошкацца вось з нашым гэтым бетонавозам, каб халера ясна, ты паглядзі на гэта, га? Зараз яшчэ трэба і сцены. І слупы, і сцены, і ўсё на свеце. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Калі яшчэ гэтыя сцены я, напэўна, дастану, то слупы, вось гэтыя, якія тут будуць пасярэдзіне, я да іх не дастану з дапамогай свайго бетонавоза. Ну што, прыйдзецца ў такім выпадку браць іншы, як бетонамешалку, як у мінулы раз, на жаль. Я не достану. Я зараз покажу вам, куды я не достану. Падобнае нешта было у пазамінулым відэа. У пазамінулым відэа таксама была вось гэтая праблема. Вось гэтыя слупы. Вось да гэтага магчыма дацягнуся, але вось да гэтага і вось да гэтага малаверагодна. Да гэтых я таксама вось з гэтага боку дацягнуся вось адсюль. На жаль, ну што, прыйдзецца ў любым выпадку зараз купляць, наймаць ці купляць бетонавозы іншыя. Па-першае, бетонамешалку і бетонавоз таксама. Ну, вось гэты бусел, які будзе дастаўляць бетон туды на другі паверх. Адразу возьмем, вось ён. Concrete pump. 200, ну, хай будзе, грошоў нас хапае, няхай будзе. Так, і адразу яшчэ бетонамешалку. Бетонамешалку я ў мінулы раз выкарыстоўваў жоўценькую, мне падыходзіць. Вось гэтая. Усё. Так, зараз мне трэба толькі сесці і ўсё гэта сюды прывесці. Так, як кажуць, не губляемся. Усё пад музыку. Мы гэта зробім.
Ой, добре. Добре. Так, адсюль треба мне сісці, па-перше. Так, вийсці. Чому вийсці? Тому що треба, па-перше, прибрати бетономішалку. Ось її. Так. Зупиніть видачу. Под'їхати. Так, куди ж її поставити? Ну, нехай стоїть каля ось гэтага грузовика нашого, правда? Ось тут. Добре. Боже, ну камера. А зараз уже можна буде складати гэты бусел. Да і не тое, слухайте, каб складаць, але... Ай, clear marked area. Все зрозуміло, треба складати. Бо я хвалююся, боюся того, що прийдеться яшчэ... Ой, дякую Богу. Усё, нехай ось так застаецца, правда? Зараз мы толькі страву падымем. Вось гэта вось адкрыем. Ось, гэта каб падагнаць бетономешалку, калі спатрэбіцца. Так, тут у нас панелі. Я так разумею, ага. Па-перше, нам трэба запоўніць бетоном зноўку. А потым яшчэ нешта падняць. 5-6 штукаў. Давайте пачнем з пад'ёму, потым уже будзем разбірацца з напаўненнем бетону. Дякуй Богу. Усё. Зараз трэба толькі прыбрацца. Гэта была апошняя наша задача. Таму мы адразу ўсю гэтую тэхніку перакідваем на базу, я так разумею, правда ж? Засталося апошняе. Засталося толькі паразмаўляць трошачкі з мэрам гэтага гораду. А гэта мы можам зрабіць з дапамогай нашага пікапа.
Добре. Виходимо. Пойдемо, порозмовляємо. The new waiting area is so modern and inviting, a place where you don't mind staying, even for longer periods. It's also nice to see that the old building has been preserved, and with it, a piece of the city's history. Ну що, питанняў няма. Сапраўды мы змянілі знешні выгляд. Знешні выгляд гораду, дадаўшы ў яго нейкую сучасную нотку. Так? Bahnhof. Мы што, недзе ў Нямецчыне? Ну, ведаеце, я б не назваў гэта мастацтвам. Гэта не мастацтва, гэта факт. Гэта проста будынак, простакутнік. Нічога ў ім няма такога. Я не ведаю нават, што тут вам сказаць. Па-першае, апроч таго, што у мяне застаўся тут дозер. Таму вось так вось мы станем, каб і дозер быў у кадры. О, і гэтая будыніна. Дзякую вам вялікі за прагляд. Дзякуй, што даглядзелі да гэтага моманту. Я спадзяюся, што вы паставілі падабайку, бо вам гэта відэа спадабалася, а таксама падпісаліся на гэты канал, бо тут вы пабачыце яшчэ шмат якіх цікавых відэа. А на бягучы момант, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну і да сустрэчы ў наступным відэа. Пакуль.